Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 19 красавіка і па традыцыі мы пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Сёння ў Мінску папулярны рок-гурт Джей Морс прадставіць новую акустычную праграму «Песні для Джульетты». Слухачы пачуюць лепшыя песні з новага альбома «Паветра», а таксама ранейшыя хіты гурта. Альбом «Паветра» першы за апошнія 5 гадоў у творчасці Джей Морс. Музыканты працавалі над ім у розных месцах, у тым ліку і над перадгор'яй Гімалаяў. Менавіта адтуль і назва альбома, і асноўнае яго адчуванне. Акрамя таго, упершыню падчас запісу музыканты выкарыстоўвалі дудук, укулеле і дуду. У выніку атрымаліся 11 абсалютна розных песень, ад вясёлых і жартаўлівых да сумных і сур'ёзных. Прэзентацыя альбома з аншлагам прайшла яшчэ ў лютым, а сёння аматараў гурта чакае прыемны канцэрт у задуменнай атмасферы са шчыльным электрычным гучаннем. А ў віцебскім тэатры імя Якуба Коласа сёння можна ўбачыць прэм'еру мінулага года запальную камедыю «Шукаем тэнара» па п'есе амерыканскага драматурга Кена Людвіга «Зорны час». Рэжысёр Міхась Краснабаеў стварыў лёгкую забаўляльную камедыю, дзе на першым плане моцная закручаная інтрыга з перапрананнямі, двайнікамі, любоўнымі непаразуменнямі і іншай блытанінай. Дзеянне камедыі адбываецца ў амерыканскім правінцыйным тэатры, дзе ўсе рыхтуюцца да прыезду сусветнага вядомага італьянскага тэнара. Доўгачаканая зорка ў горад усё ж прыедзе, але з гэтага моманту і пачнуцца ўсе нечаканасці. Дынамічны спектакль са шматлікімі сюжэтнымі паваротамі не пакіне абыякавымі гледачоў любога ўзросту. Далей у праграме партрэтная галерэя імяніннікаў дня і пачнем яе з тэмы мастацтва. Сёння спаўняецца 90 гадоў з дня нараджэння выбітнага жывапісца, заслужанага дзеяча мастацтва ў нашай краіны Барыса Аракчеева. Неверагодныя пейзажы, шыкоўныя хапкі бэзу, партрэты сучаснікаў, мастак не абышоў увагай ні адзін з жывапісных жанраў. Творчую спадчыну Барыса Аракчеева амаль немагчыма падлічыць. Хлеб, фарбы восені, зямля заслаўская, квітнеюць сады над Нёманам. Сёння творы майстра захоўваюцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі, фондах Саюза мастакоў і іншых беларускіх музеях і галерэях, а таксама ў замежных калекцыях. Апроч таго, Барыс Аракчеев – адзін з 4 аўтараў грандыёзнай дыярамы «Мінскі кацёл» у музеі гісторыі Вялікай айчыннай вайны. Да юбілею з дня нараджэння Барыса Аракчеева мастачка Марына Эльяшевіч сёння ўспамінае творчую спадчыну майстра разам з госцяй нашай праграмы. Сёння ў нашай гасцёўні я рада вітаць дачку заслужанага дзеяча мастацтва ў нашай краіны, жывапісца і педагога Барыса Аракчеева, знакамітую мастачку Оксану Аракчееву. Оксана, здравствуйте. Здравствуйте. Борис Аракчеев оставил огромное наследство. Пейзажи, натюрморты, известные портреты знаменитых людей. Картины. И он знаменит большими, огромными полотнами, тематическими картинами. Вот диорама «Минский котел». Он один из участников, да, этой диорамы. А вот по-вашему, что самым таким значимым, главным было в его творчестве? Для меня, наверное, самые дорогие – это его пейзажи и натюрморты с сиренью, потому что все знают, Борис Аракчеев – это сирень, цветущая сирень. Я с вами полностью согласна, я тоже эту работу видела, да. Я очень Их люблю. много, у него целый цикл. У него начиналась как весна, у нас мастерская заполнялась этим ароматом сирени, потом он выезжал на дачу, писал сирень. То есть можно целый музей создать, вот сирень в творчестве Бориса Аракчеева. А Борис Аракчеев пришел в творчество, как говорят, немного поздно, было ему 24 года. Что сподвигло его, чтобы он взял в руки кисть? Это дано Богом, я считаю. Это рождается дар, да. И потом, когда я стала задавать ему вопросы, как, папа, как же это началось? Он говорил, река Сить – это приток Волги, на которой он родился. Очень красивая живописная река. И там лежали такие, как он говорит, разноцветные камушки, такие мелкие. И, говорит, я их находил, а мои друзья-мальчишки не видели. Говорит, серые булыжники, что ты тут видишь? И вот он собирал их, он ими рисовал. Он встретил хорошего учителя рисования, который ему какие-то вот азы дал, и в нем вот зародил, вот, или поддержал этот огонек. А в общем-то его талант весь поддержали и развился он, когда он попал в армию. В 1944 году он учился в Беларуси. Он был прекрасный чертежник. Руководство оценило его, ему давали вот задания, он карты шикарно чертил. Он уже в Минске пошел к Волкову на вечерний рисунок, ходил, занимался. В 50-м году он пошел, показал свои рисунки и сказали, мы вас зачисляем, вот хоть прямо сейчас.
Каким он был учителем? И вот насколько он повлиял именно на формирование вас как художника? Расскажите нам. Я родилась, уже мои сестры рисовали. У нас все было. Мы могли что-то не есть, каких-то изысков еды, может быть, не всегда мяса хватало. Но папа никогда не жалел денег на хорошие книги по искусству. Покупал хорошие краски, кисти, бумага. То есть у нас это все всегда было вот под рукой. В принципе, папа со мной лично не занимался. Он просто всегда поддерживал. Кстати, я даже не помню, когда бы он меня критиковал. То есть такая свобода была творчества во всем. Но вот все эти ступеньки я проходила у других учителей. Ну, наверное, вот эта незримая поддержка плюс творческая атмосфера в мастерской. Потому что мы приходили, просто смотрели, как папа работает. То есть никогда вот там, здесь вот мазок, там мазок. Если я спрошу папу, он, конечно, посоветует меня. Да. Даже отмечают все его ученики, что вот эта деликатность в нем, наверное, она вот давала толчок и давала возможность развиться каждому художнику самому. А какие значимые работы, может быть, темы, которые были важны для него? Ну, конечно, так как он участник войны, эта тема его никогда не оставляла. У него очень много работ на военную тематику, притом больших картин. Эта тема, конечно, его не отпускала. И вот тогда им предложили делать диораму. В Минске никто никогда не делал таких грандиозных диорам. Сейчас эта диорама сохранена в военной академии. Одна из последних работ Бориса Владимировича Аракчеева – это портрет Янки Купалы. Что вы чувствуете сейчас по отношению к этой картине? Может быть, гордость за своего отца, что вот он настолько предан искусству? Приехав из России, он очень ценил Максима Богдановича и Янку Купала. Это два для него была классика. За час до его ухода в вечность он поставил последний мазок на картине. Вот это вообще уникально. То есть он ушел с классиком Белоруссии, российский паренек, который полюбил настолько нашу землю белорусскую. В преддверии 90-летия вашего отца какие будут проходить мероприятия? Открывается выставка, совместная наша выставка в музее Максима Богдановича. Потом выставка в Музее современного искусства в Крупках галереи. Сейчас уже галерея носит имя Аракчеева. Недалеко от родины мамы в Чашниках будет выставка. На сентябрь, на День города, я планирую в музее Савицкого. Минск Бориса Аракчеева. То есть именно то, что связано с Минском. Еще хочу выставку учеников. Мы тоже уже ведем переговоры. Учеников Бориса Аракчеева сделать выставку. Оксана, спасибо вам большое за то, что вы помните своего отца, приумножаете его творчество, за то, что вы сами потрясающе пишете работы. Спасибо большое. А я нагадаю, што калейдаскоп сёння згадываў заслужанага дзеяча мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, жывапісца і педагога Барыса Аракчеева разам з яго дачкой, мастачкай Аксанай Аракчеевай. Мы працягваем тэму мастацтва. Сёння спаўняецца 135 гадоў з дня нараджэння патрыярха айчыннай мастацкай школы, выбітнага жывапісца, народнага мастака нашай краіны, прафесара Валянціна Волкава. Ён паходзіў з дынастыі мастакоў і з дзяцінства не выпускаў з рук альбом з малюнкамі. Пазней у сваёй творчасці мастак звяртаўся да розных жанраў. Маляваў тэматычныя карціны, партрэты, краявіды, нацюрморты, а таксама ілюстраваў і афармляў кнігі. А таксама быў суаўтарам даваеннага герба БССР. Сёння творы Валянціна Волкава з'яўляюцца сапраўдным гонарам айчыннага мастацтва. Напрыклад, гэта партрэт Максіма Богдановича, які падкупляе сваёй сур'ёзнай лірычнасцю і багатым унутраным светам. І яшчэ больш вядомая гледачам вялікая карціна «Мінск 3 ліпеня 1944 года». Палатно, якое стала эмблемай перамогі, заснавана на асабістых уражаннях майстра ад вызвалення горада і сустрэчы савецкіх войскаў. Сёння гэтую велізарную карціну памерам 5,5 на 3 метры можна ўбачыць у Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі. Далей у праграме адкрыем літаратурную старонку. Сёння спаўняецца 114 гадоў з дня нараджэння савецкага пісьменніка і сцэнарыста Веніаміна Каверына. Стваральнік цэлага шэрагу твораў для дзяцей і дарослых, свой творчы псеўданім аўтар узяў у гонар сябра Пушкіна, гусара Каверына, апісанага ў Яўгене Анегіне. Творы пісьменніка адрозніваюцца захапляльнымі сюжэтамі, дзе мудрагеліста пераплятаюцца лёсы і абставіны. Выкананне жаданняў, два капітана, адкрытая кніга – гэтыя і іншыя творы Веніаміна Каверына складаюць скарбніцу савецкай літаратуры. Яны неаднаразова экранізаваліся, а за двух капітанаў пісьменнік атрымаў сталінскую прэмію. Далей у праграме мы звернемся да тэмы кіно і узгадаем выбітнага кінарэжысёра, аператара і сцэнарыста, народнага артыста СССР Александра Птушко. У гісторыю кінамастацтва ён увайшоў не толькі дзякуючы сваім казачным фільмам, але і як наватар, які заўсёды знаходзіўся ў пошуку новых магчымасцяў кіно. Александр Птушко спрабаваў сябе ў розных спецыяльнасцях, пакуль не стаў канструктарам лялек.
Гэты занятак так захапіў яго, што ў 1928 годзе ён дэбютаваў як анімацыйны рэжысёр. Сярод знакамітых фільмаў рэжысёра «Новы Гулівер» і «Залаты ключык», дзе мульцяшныя персанажы гралі разам з жывымі акцёрамі. А ў сярэдзіне 40-х Александр Птушко пачаў здымаць ігравое кіно. Перадавыя на той момант мастацкія сродкі ў карцінах «Каменная кветка», «Садко», «Ілля Мурамец», «Руслан і Людміла» уражвалі не толькі гледачоў, але і журы прэстыжных фестываляў. А зараз у калейдаскопе мы зноў вернемся да падзей сённяшняга дня і накіруемся ў тэлевандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці Віцебшчыны. Творчыя ініцыятывы студэнтаў у выставачнай прасторы. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава работ у дэталях студэнткі 4-го курса кафедры дызайну тэхналагічнага універсітэта Леры Малотнікавай. Мастачка прадставіла 13 новых работ, якія выканала ў жанры абстрактнага экспрэсіянізму з элементамі графікі. Гэта ўжо трэцяя персанальная выстава таленавітай дзяўчыны ў тандэме з выкладчыкам кафедры дызайну ВДТУ Антанінай Фалей. Каля 100 пераможцаў раённых і гарадскіх адборачных тураў прыехалі ў Віцебск пазмагацца за права прадстаўляць вобласць на рэспубліканскім прафсаюзным конкурсе працоўных калектываў «Новыя імёны Беларусі-2016». Сярод пераможцаў рэгіянальнага конкурсу выканаўца Алена Віткоўская, калектыў «Фігара», танцоры з ансамбля «Карнавал». Яны прымуць удзел у рэспубліканскім этапе конкурсу працоўных калектываў «Новыя імёны Беларусі», які адбудзецца ў сталіцы ў канцы мая. Сёлетні конкурс не стаў абмяжоўвацца толькі музыкай і спевамі. Да яго далучыліся самадзейныя мастакі і майстры народных рамёстваў. Намінацыя «Выяўленчае і дэкаратыўна-прыкладное мастацтва» прывабіла нямала жадаючых паказаць свае таленты. Каля 300 удзельнікаў з вышэйшых навучальных устаноў Беларусі, Расіі, Украіны і Казахстана сабраў міжнародны фестываль сучаснага танца «Зрабі крок наперад». Прадстаўнікі 21 універсітэта прыехалі ў Віцебск пазмагацца за гран-пры харэаграфічнага батла. На ўзбраенні ў канкурсантаў некалькі відаў танцавальнага мастацтва ў розных стылях ад мадэрну да аднаактных балетаў. «Зрабі крок наперад» – гэта не проста танцавальнае спаборніцтва, а выдатная стартавая пляцоўка для кроку наперад у харэаграфічнай індустрыі. У выніку гран-пры дастаўся навічкам фестывалю калектыву «Самрук» з Астаны. І яшчэ пра цікавыя падзеі. Сёння спаўняецца 89 гадоў з часу заснавання аднаго з найстарэйшых калектываў былога Савецкага Саюза дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь. Першае выступленне аркестра адбылося пад кіраўніцтвам расійскага кампазітара Рэйнгольда Глеера. Сёння ў рэпертуары калектыву творы класічнай сімфанічнай музыкі і складанні сучасных аўтараў. І вось ужо 15 гадоў мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам аркестра з'яўляецца народны артыст нашай краіны маэстра Александр Анісімаў. І напрыканцы праграмы яшчэ адна музычная імпрэза ў беларускай сталіцы, якую тэлеканал «Беларусь-3» не можа абысці ўвагай. У прыхільнікаў ансамбля народнай музыкі «Бяседа» сёння зноў ёсць магчымасць сустрэцца з любімым калектывам. Па беларускіх вандроўках ансамбля можна лёгка вывучыць геаграфію роднай краіны, а па рэпертуары пазнаёміцца з гісторыяй і разнастайнай музычнай спадчынай, даведацца пра цікавыя звычаі і абрады беларускага народа. Канцэрты ансамбля «Бяседа» больш падобныя на тэатральныя відовішчы, падчас якіх чаргуюцца між сабой харавыя, інструментальныя і сольныя нумары. І што яшчэ цікава, калектыў не толькі збірае ў рэпертуары народныя песні і надае ім арыгінальнае гучанне, але і знаёміць публіку з творамі сучасных беларускіх кампазітараў. Напрыканцы праграмы нагадаем вам, што сёння ў розных краінах адзначаецца дзень падснежніка. Мы віншуем вас з гэтым прыгожым вясновым днём і на гэтым развітваемся. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.